сваім жыццю нумар 30. «Не памёр наш Пан вавекі». Не памёр наш Пан вавекі, хоць прайшоў праз браму смерці, Пана вывела з магілы Божа сіла, алілуя. Пана вывела з магілы Божа сіла, алілуя. Вывеў Пан з радасцю народ свой і абраных сваіх у весялосці, алілуя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Суботу ў актаве Пасхі перажываем, трываем у велікоднай радасці, трываем у радасці Хрыстовай, радасці, якая дазваляе заўважыць Божыя справы ў нашым жыцці, радасці, якая напаўняе нас спакоем, што гэта Ён, Гасподзь, з'яўляецца крыніцай нашага сапраўднага шчасця. Гэтая найсвяцейшая ахвяра будзе служыцца ў інтэнцыі памерлай Зофіі, просім міласэрнага Бога, каб падарыў яе жыццём вечным у Езусе Хрысце. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за нашыя грахі і слабасці. Другая форма акту пакаяння. Форма дыялогу. Змілуйся над намі, Пане, бо зграшылі мы супраць Цябе. Акажы нам, Пане, Тваю міласэрнасць і дай нам Тваё збаўленне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару Нябесны, Божа Ойча Усемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты з ласкі Тваёй памнажаеш колькасць тых, хто ў Цябе верыць. Глянь літасціва на Тваіх абраных, адроджаных у сакраманце хросту, і адары іх вечным шчасцем праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У той час правадыры, старэйшыны і кніжнікі бачылі адвагу Пятра і Яна. І даведаўшыся, што гэтыя людзі непісьменныя і простыя, дзівіліся. І пазналі іх, што яны былі з Езусам. Гледзячы на аздароўленага чалавека, які стаяў з імі, нічога не маглі адказаць. Загадалі ім выйсці з места пасяджэнняў і раіліся паміж сабою, кажучы: «Што нам рабіць з гэтымі людзьмі? Бо яны ўчынілі відавочны цуд, бачны ўсім жыхарам Ерузалема. І мы не можам запярэчыць гэтаму. Але каб гэта далей не пашыралася ў народзе, забаронім ім пад пагрозаю, каб не прамаўлялі больш ад гэтага імя да ніводнага чалавека». Тады паклікалі іх і забаранілі ім увогуле прамаўляць і навучаць у імя Езуса. Але Пётр і Ян адказалі ім: «Падумайце, ці справядліва перад Богам слухацца вас больш, чым Бога? Мы не можам маўчаць пра тое, што мы бачылі і чулі». А тыя зноў прыгразілі і адпусцілі іх, таму што з-за людзей не маглі пакараць іх, бо ўсе славілі Бога за тое, што сталася. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Слаўлю Цябе, Пане, бо Ты мяне пачуў. Слаўлю Цябе, Пане, бо Ты мяне пачуў. Хваліце Пана, бо Ён добры, бо навекі міласэрнасць Ягоная. Пан — сіла мая і песня, Ён стаў маім збаўленнем, голас радасці і збаўлення у шатрах праведнікаў. Правіца Пана чыніць цуды. Слаўлю Цябе, Пане, бо Ты мяне пачуў. Правіца Пана ўзнялася высока, правіца Пана праявіла сілу. Не памру, але жыць буду і абвяшчаць справы Пана. Моцна пакараў мяне Пан, але на смерць не выдаў. Слаўлю Цябе, Пане, бо Ты мяне пачуў. Адчыніце мне брамы справядлівасці, я ўвайду іх і буду праслаўляць Пана. Вось брамы Пана, справядлівыя ўвойдуць у іх. Слаўлю Цябе, бо Ты мяне пачуў і стаў маім збаўленнем. Слаўлю Цябе, Пане, бо Ты мяне пачуў. Устанем. У радаснае свята пасхальнай ахвяры верныя прыносяць праслаўлення дары. Адкупіў авечак Хрыстус наш бязвінны, паяднаў з Айцом нас, змыў грахі, правіны. У баі вялікім смерць жыццё сустрэла, хоць памёр, усё ж ён валадарыць смела. Адкажы, Марыя, што бачыла ў дарозе, уваскрос жывы ён, годзе быць трывозе. Гэтаму анёлы сведкамі там сталі, толькі палатно ды вопраткі ляжалі. Уваскрос жа Хрыстус, Бог мой і надзея, месцам жа спаткання будзе Галілея. Сапраўды ўваскрос Ён, гэта цуд праўдзівы, смерці пераможца. Будзь жа літасцівы. Алілуя, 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 алілуя. Вось дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім і весяліцца. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. Калі Езус уваскрос раніцай у першы дзень тыдня, Ён з'явіўся найперш Марыі Магдалене, з якой Ён выгнаў сем злых духаў. Яна пайшла і абвясціла тым, хто быў з ім, якія былі ў жалобе і плакалі. А яны, хоць і пачулі, што ён жывы і што яна яго бачыла, не паверылі. Пасля гэтага ён з'явіўся ў іншай постаці двум з іх, якія ішлі ў вёску. Тыя вярнуліся і абвясцілі і астатнім, але і яны не паверылі. Нарэшце з'явіўся 11, калі яны сядзелі за сталом, і папракаў іх за нявер'е і жорсткасць сэрца, бо не паверылі тым, хто бачыў яго ўваскрослага. І сказаў ім: «Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелле усялякаму стварэнню». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Прысядзьце на момант. «Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелле усялякаму стварэнню». Гэтыя словы сёння кіруе да сваіх вучняў Хрыстос, і таксама гэтыя словы, конечно ж, кіруе да кожнага з нас. Бо мы, веруючыя людзі, закліканы ісці па ўсім свеце і абвяшчаць Евангелле усялякаму стварэнню. Можа ўзнікаць пытанне, як гэта рабіць? Ці гэта значыць, што трэба пакінуць свае дамы, што гэта значыць, што трэба ўзяць нейкую кашолку, на плечы закінуць і бадзяцца, прапаведуючы, да? То есть это, з аднаго боку, конечно, ну, таксама, да? То есть трэба і усім людзям абвяшчаць без абмежаванняў, але гэта было б такое вельмі такое папулістычнае трошкі, да? То есть, потому что уже нават, ведаеце, лёгка ездзіць з месца ў месца, там сказаў, і гэта нават можа лягчэй, таму што ты ўсюды і нідзе. А куды цяжэй, нават будучы у гэтых канкрэтных мясцінах, у гэтым канкрэтным горадзе, вёсцы, у гэтых канкрэтных нашых умовах менавіта абвяшчаць Евангелле. Бо да гэтага заклікае нас Хрыстос таксама. Каб мы абвяшчалі, а што гэта значыць? Каб мы жылі Евангеллем. Бо як мы можам абвяшчаць тое, да чаго мы не перакананыя? Як мы можам абвяшчаць добрую звестку аб Хрысце, калі мы не жывём з Хрыстом пастаянна? І таму зноў жа паглядзіце, што сёння ў першым чытанні адказваюць Пётр і Ян тым людзям, якія ім забаранялі абвяшчаць, забаранялі навучаць у імя Езуса. «Мы не можам маўчаць пра тое, што мы бачылі і чулі». То есть для таго, каб менавіта мець гэтую мужнасць, смеласць абвяшчаць, это значыць сваім жыццём паказваць веру ў нашага Бога, трэба менавіта бачыць і чуць, трэба быць з ім. І таму мы стараемся кожную нядзелю, Дзень Гасподні, ісці да Госпада, бо Ён з'яўляецца крыніцай нашага жыцця. Без Яго мы не зможам жыць нармальна. Узнясём да Айца Нябеснага нашыя пакорныя просьбы і малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб абвяшчаў усім людзям радасную навіну аб збаўленні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў, пераемнікаў апосталаў, каб усю сваю моц яны чэрпалі з Эўхарыстыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, пакліканых да Божага служэння, каб яны дзякавалі за ласку паклікання і ўзрасталі ў любові да Бога і бліжніх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія жывуць у граху, каб праз сакрамант пакаяння яны знайшлі дарогу да спакою і радасці ўваскрослага Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых і церпячых, каб не згубілі яны веру ў Божую міласэрнасць і справядлівасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы дзякавалі Богу за ласку веры і ўмелі дзяліцца ёю з іншымі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, крыніца ўсялякай праўды, аб усім гэтым просім Цябе праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Можам сесці. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, сілу Духа Святога Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табой у духу пакоры і са скрухаю ў сэрцы. Наша ахвяра, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Змый мяне, Пане, віну маю, і з граху майго ачысці. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, учыні, каб мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Няхай няспыннае дзеянне ласкі адкуплення стане для нас крыніцаю вечнай радасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Угору сэрцы узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Хрыстус быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць. Вернуўшы нам жыццё, праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца уваскрасенню Хрыста. А хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб сталіся яны для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Устаем. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам. епіскопам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, якія мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі і з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Заспяваем нумар 45. Езу, сэрца Ты маё. Езу, сэрца Ты маё, радасць збаўлення мне адкрыў, стаў для мяне крыніцай ласк, будзь праслаўлены, Божа наш, што для Цябе ўчыніць магу, каб паказаць любоў маю, волю Тваю заўжды прымаць і душу чыстай захаваць. Езу, не пакідай мяне, мая душа Табой жыве, у час цярпення памажы, вытрываць у Тваёй любві. Вы ўсе, хто хрысціліся ў Хрыста апрануліся. Алілуя. Алілуя. Молімся. Пане наш Божа, глянь ласкава на народ Твой, які Ты аднавіў сакрамэнтамі вечнага жыцця, і прывядзі яго да хвалебнага ўваскрашэння праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Цяпер памолімся вяночкам да Божай міласэрнасці ў чарговы дзень навенны перад святам Божай міласэрнасці. Дзень дзявяты навенны. Молімся за душы абыякавыя, якія былі прычынаю цярпенняў Хрыста Пана у садзе аліўным. Езу найміласэрнейшы, Ты самалітасць, увядзі ў святыню найлітасцівейшага сэрца свайго усе абыякавыя душы. Няхай у гэтым полымі Тваёй чыстай любові адаграюцца гэтыя зледзянелыя, да памерлых падобныя душы, якія да гэтага часу выклікалі ў Цябе агіду. О Езу, найлітасцівейшы, магутнасцю міласэрнасці сваёй прыцягні іх да агню сваёй любові і адары іх святой любоўю, бо Ты ўсё можаш. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, узышоў да адхлані, на трэці дзень васкрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага. Адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны для нас і для ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі, над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі, над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі, над усім светам. О Кроў і Вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. О Кроў і Вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Вялікі дзякуй за дар супольнай малітвы. Заўтра перад намі нядзеля, нядзеля Божай міласэрнасці, святая Імша ў 8 і ў 16 гадзін. Прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Алілуя, алілуя. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя. На завяршэнне папросім заступніцтва Маці Божай. Нумар 66. Марыя прыгожа,